Вітаю, дарагія сябры. Сённяшні выпуск, а таксама некалькі наступных мы з вами прысвяцім моўнай сітуацыі ў Кітаі, а таксама некаторым структурна-тыпалагічным асаблівасцям кітайскіх моваў. Паспрабую падзеліцца з вами сваімі сціплымі ведамі па гэтай тэме і, па-першае, чаму я выкарыстоўваю словазлучэнне кітайскія мовы замест кітайская мова. Па-першае, гэта мусіць адно з самых балючых пытанняў у кітайскай і не толькі соцыялінгвістыцы, як класіфікаваць вось гэтыя моўныя варыянты, якія існуюць, выкарыстоўваюцца на тэрыторыі Кітаю не толькі як дыялекты ці як асобныя мовы, асобную групу моваў, так, асіна-тыбецкую. На сённяшні дзень існуе ўжо даволі шмат такіх аб'ектыўных крытэрыяў, згодна з якімі можна было б лічыць гэтыя варыянты асобнымі мовамі. Пералічу некаторыя з іх. Па-першае, кітайскія так званыя дыялекты вельмі значна адрозніваюцца адно ад аднаго на ўсіх узроўнях: на фанетычным, лексічным, граматычным, асабліва вось групы паўднёвых і паўночных дыялектаў, да таго, што носьбіты могуць не паразумецца адно з адным. Таксама ў іх розныя пісьмовыя традыцыі да таго ж. Па-другое, старажытная кітайская мова пачала падзяляцца на асобныя варыянты ўжо ў даволі даўнія часы. У тыя часы сярэднявечныя, калі лаціна падзялілася на асобныя варыянты і дала пачатак новым еўрапейскім мовам. І ведаеце, яшчэ вельмі такі значны паказчык — гэта стаўленне саміх носьбітаў. Гэта лічыцца адным з найгалоўнейшых крытэрыяў у соцыялінгвістыцы. Я вельмі добра памятаю, як рабіў даклад студэнт з Кітаю, з якім я навучалася ў магістратуры некалькі год. Ён паказваў нам мапу вось з варыянтамі моўнымі, якія выкарыстоўваюцца ў Кітаі, і называў іх не іначай як асобныя мовы. То бок вось самі носьбіты ўспрымаюць гэта як асобныя мовы. Але моўная палітыка Кітая сённяшняя, яна накіраваная на, што называецца, кансалідацыя нацый і ўсе гэтыя справы, і называць вось як бы гэтыя варыянты мовамі не зусім, што называецца, politically correct, таму што ўзнікаюць іншыя пытанні, іншыя як бы праблемы, якія неабходна вырашаць. І, карацей, афіцыйна прынята называць гэтыя варыянты дыялектамі. Тое, што ў еўрапейскіх краінах прынята называць кітайскай мовай, і тое, што вывучаецца ў каледжах, у універсітэтах, гэта так званы стандартызаваны варыянт паўночна-кітайскага пекінскага дыялекту путунхуа, так званая літаратурная мова. Я вывучала таксама менавіта путунхуа, і цікава, што самі кітайцы, калі ў іх рабілі апытанку, ці лічаць яны путунхуа сваёй роднай мовай, больш за палову носьбітаў адказвалі, што не лічаць, і што лічаць гэта асобнай мовай, а роднай вось той дыялект, на якім яны размаўлялі ў дзяцінстве са сваякамі ў родным горадзе і гэтак далей. Вось, сябры, калі у вас узніклі ўжо асобныя пытанні, можаце, калі ласка, пісаць іх у каментарах, а мы з вамі працягнем у наступных відэа.